Па радыё мяне пачула дзяўчына, ёй спадабаўся мой голас, мы пазнаёміліся, а праз год яна стала маёй жонкай. Пасля такой гісторыі мне патрэбны вашы каментары ці рабіць мне трэцюю частку аповеду, як я сорамна і ганебна прасраў сваю кар'еру на радыё. Гэты ролик другая частка, а ў папярэднім відэо я расказваў, што марыў трапіць на радыё. Для мяне гэта быў вышэйшы пілатаж у журналістыцы, і мне гэта ўдалося. І не кудысьці ў херню-муйню, а ў культавую радыёпраграму пра цяжкую музыку «Маса брута», якую ведалі ўсе мае сябры з тусоўкі. Так, у тыя часы інтэрнэт ужо быў амаль ва ўсіх, таму радыё ноччу слухалі, хіба толькі дзяўчынкі каля цырку і таксісты, але статус культавасці ў праграмы заставаўся. Чаму ж я абасраўся? З аўтарам і асноўным вядучым праграмы Александром Літвінскім мы дамовіліся, што я буду рыхтаваць тэкставыя матэрыялы пра гурты, чые рэлізы прэзентуюцца ў эфіры. І разам мы ўжо на аснове гэтага сцэнару павінны былі весці размову і забаўляць слухачоў. І ведаеце што? Высветлілася, што не ўсё так проста. Чытаць з ліста ў прамым эфіры гэта зусім не тое, што трэба. Гучала гэта адстойна, прымітыўна, жудасна, карацей. Падчас кожнага эфіру я усведамляў, які ж я лох. Я ж усё гэта ведаю. Чаму не магу нармальна распавесці? Чаму не кантралюю свой голас? Дашло да таго, што слухачы пачалі слаць смс-кі кшталту Літвінскі. Што гэта за хер з гары ў цябе там? Ой, як маё эго там пакутавала. А праблема-то была толькі ў адным. Я упарта не хацеў зразумець, што трэба трэніравацца, запісваць сябе і слухаць, зноў запісваць і слухаць, зноў і зноў. Карацей, задрачваць гэты навык. Калі вы бачыце гітарыста, які валіць як бог, гэта 5 жопа-гадзін у дзень. Калі вы бачыце стэндапера, які крута выступае, гэта тысячы гаўняных жартаў і сотні правалаў на сцэне, калі у яго кідалі шклянкамі, там выганялі з клубаў і гэтак далей. Ніхто не любіць такія гісторыі, усе ж хочуць пра прыйшоў, убачыў, перамог. А хуй там. І каб гэта зразумець, мне спатрэбіліся гады, але ўсё ж некаторыя бонусы ад свайго факапу я атрымаў. Напрыклад,